4 кніга цароў, раздзел 1. Па смерці ж Ахаба узбунтаваўся Мааб супраць Ізраэля. А Ахазія выпаў праз краты з верхняга пакоя свайго, што ў Самарыі, і захварэў. І паслаў ён пасланцоў, загадваючы ім: «Ідзіце, спытайцеся Бельзебула, бога Акарона, ці ачуняю я з гэтай хваробы сваёй». Але анёл Господаў сказаў Іллі з Тэзбы: «Устань і выйдзі насустрач пасланцам цара Самарыі і скажы ім: ці ж няма Бога ў Ізраілі, што вы ідзяце пытацца у Бельзебула, бога Акарона? Таму што вось што кажа Господ: з ложка, на які ты лёг, не падымешся, але напэўна памрэш». І Ілля пайшоў. Тады вярнуліся пасланцы да Ахазіі, і ён спытаў іх: «Чаму вы вярнуліся?» А яны адказалі яму: «Нейкі чалавек сустрэў нас і сказаў нам: ідзіце і вярніцеся да цара, які паслаў вас, і скажыце яму: гэта кажа Господ, ці няма Бога ў Ізраілі, што ты пасылаеш раіцца да Бельзебула, бога Акарона? Таму з ложка, на які ты лёг, не падымешся, але напэўна памрэш». Ён сказаў ім: «Як выглядаў і як быў апрануты той чалавек, які выйшаў вам насустрач?» І сказаў гэтыя словы. А яны адказалі: «Гэты чалавек быў у плашчы са скурай і быў падперазаны дзяжкай скураной вакол сцёгнаў». Ён крыкнуў: «Гэта Ілля з Тэзбы». І паслаў Ахазія па яго кіраўніка 50, разам з яго 50. І прыйшоў ён да Іллі, калі той быў на вяршыні гары, і сказаў яму: «Чалавеча Божы, цар загадаў, каб ты сышоў з гары». І ў адказ Ілля сказаў кіраўніку 50: «Калі я чалавек Божы, хай сыдзе агонь з неба і спаліць цябе разам з тваімі 50. І сышоў агонь з неба і спаліў яго разам з яго 50. Тады цар паўторна паслаў па яго іншага кіраўніка 50 разам з яго 50. І ён сказаў яму: «Чалавеча Божы, вось што кажа цар, хутка сыдзі з гары». У адказ Ілля сказаў ім: «Калі я чалавек Божы, няхай сыдзе агонь з неба і спаліць цябе і 50 чалавек тваіх». І сышоў агонь Божы з неба і спаліў яго, і 50 чалавек яго. Зноў паслаў цар трэцяга кіраўніка 50 і 50 чалавек з ім. Калі ён прыйшоў, упаў на калені перад Іллёй і прасіў яго і сказаў: «Чалавеча Божы, хай жыццё маё і жыццё гэтых паслугачоў тваіх, якія разам са мною, будзе каштоўным у вачах тваіх. Вось, агонь сышоў з неба і спаліў абодвух папярэдніх кіраўнікоў 50 разам з папярэднімі 50, якія з імі былі. Але цяпер прашу, каб злітаваўся ты над душою маёю». Тады анёл Господаў сказаў Іллі: «Сыдзі разам з ім, не бойся яго». Дык Ілля устаў і пайшоў разам з ім да цара і сказаў яму: «Гэта кажа Господ: за тое, што ты паслаў пасланцоў раіцца да Бельзебула, бога Акарона, як быццам не было Бога ў Ізраілі, ад якога ты мог бы даведацца слова яго. З ложка, на якім ляжыш, не падымешся, але напэўна памрэш». І памёр цар па слове Господа, якое сказаў Ілля, і на яго месцы стаў цараваць Ярам, брат яго, у другім годзе Ярама, сына Езафата, цара Юдэі, бо Ахазія не меў сына. А дзеянні Ахазіі, якія ён зрабіў, ці не запісаны яны ў кнізе аналаў цароў Ізраэля?